Розповсюджуємо стрім. Да, вибила нас з останнього стріму. Ну нічого, ми повертаємося у ефір, все буде добре. Обов'язково. Трошки збираємося. Потрошку збираємося. Вітаю. Сябри вибиває. Зараз вибила увогуле всю трансляцію, хоча сеть ёсць. Не падабаецца, калі мы размаўляем на такія тэмы, але што зробіш, гэта праўда жыцця. Гэта праўда жыцця. Вітаю, Таня Блэк. Вітанечка шчырая. Зараз трошки пазбіраемся, давайте трошки вас пачакаю, таму што выбівае трансляцыю. Гэта не вельмі мне падабаецца, але што зробіш? Вось такія рэаліі. Нашыя сабалезнаванні з Нямеччыны. Дзякуй. Все ў нашых сілах зрабіць, каб гэта больш ніколі не паўторвалася. Дзякуй, сябры, што падтрымліваеце, распаўсюджвайце, калі ласка, стрым. Зараз будзем распавядаць, што адбываецца. Я паралельна яшчэ адсочваю сітуацыю, якая ва ўкраіне. Тут мои сябры з Польшчы, з Літвы на сувязі, таму вся самая актуальная інфармацыя зараз будзе трапляць нам у рукі, і мы, канешне, будзем яе агучваць. Яшчэ раз кажу, нас не спыніць і рты нам такім чынам не пазачыняць. Лічаць, што можна запужаць людзей і за мяжой. Ну, тут нейкія іншыя умовы, і маўчаць мы, канешне, тут не збіраемся. Давайте трошки позбираемся. Я вас вітаю, дзякуй шчыра, што павярнуліся. Зараз мы абмяркоўваем забойства Віталія Шышова, што адбывалася сёння, што ўчора адбывалася, таму што гэтая гісторыя відавочна пачалася ўчора. І мы сачылі з учорашняга дня за сітуацыяй з Віталіем, канешне. І учора яшчэ была такая, берегі себе, Хелена, дзякуй, Ромул, вітаю. Была такая надзея, што ён знойдзецца. Яшчэ хадзілі меркаванні, што, мабыць, яму дрэнна стала дзесьці, то бок, ён пабег на прабежку, ведаеце, жарка даволі такі, і дзесьці мы яшчэ так, спадзяваліся, што яму стала дрэнна і хутка ён знойдзецца, але калі да сярэдзіны дня ўжо быў прачэсаны лес даволі такі моцна, стала зразумела, што сітуацыя яна не вельмі добрая, і магчыма адбылася падзея, якая будзе сведчыць пра тое, што адбылося забойства. Я нагадаю, хто сачыць за інфармацыяй, хто не сачыць за інфармацыяй. Учора зранку, о 9 ранку, Віталь выйшаў на прабежку і не павярнуўся дадому. У набат пачалі біць амаль адразу. Яго пачалі шукаць, яго шукалі з нацпаліцыі, кінолагі з сабакамі. Ніякіх слідоў не было знойдзена. Увечар нашы валанцёры беларусы сабраліся таксама дапамагаць паліцыі і прачосваць лес. І вось сёння літаральна зранку, о 5 гадзіне ранка, калі я не памыляюся, стала вядома, што яго знайшлі. Інфармацыя пра тое, што ў яго былі нейкія пашкоджанні, першапачаткова не паступала, але афіцыйнае замоўленне паліцыі Кіева стала вядома, што знайшлі целесныя пашкоджанні. І, хутчэй за ўсё, гэта забойства, і была адчынена крымінальная справа. І зараз я спадзяюся, што гэтая справа будзе разглянута вельмі уважліва, і дзейсна тых, хто вінават, будуць пакараны. Я не хацела бы зараз прыцягваць увагу да дзеяльніцы, вось Николай Киевский пишет: Тарас Березудовец правильно написал, ликвидация Шишова носит все признаки публичной казни. Я раила бы, хто сачыць за ситуацией, зверніцеся на канал Тараса Березовця. Я сьогодні слухала яго вельмі уважліва, і таксама я вам вельмі раю звярнуцца да ресурсу Алексея Гончаренко, тому што
Уже ёсць замоўлення з боку міжфракцыйнага аб'яднання за дэмакратычную Беларусь. Яны ўжо патрабавалі дэтальнага расследавання гэтай справы, за што я вельмі ўдзячна прадстаўнікам за дэмакратычную Беларусь, за іх такую вельмі тэрміновую рэакцыю. Яны былі адні з першых, Васілька, вітаю, яны былі адны з першых, хто замовіў у медыйным прасторы. Канешне, учора рваліся навіны. Калі вы зайдзеце у любы браузер і паглядзіце па навінах, што адбываецца ва ўкраіне, вы пабачыце, што стужка яна поўнасцю па той падзеі, якая адбылася. Таму, Сергій, я вас вітаю. Дзякую, што завітали до мене. Таму яшчэ раз наш зварот да ўладаў Украіны. Сёння я давала некалькі інтэрв'ю на розных каналах. Гэта былі прамыя эфіры, таму пад запіс мы нічога не рабілі. Усё нажыва, Украіна-24, 4 канал. Яшчэ журналісты літаральна проста званяць кожных паўгадзіны і просяць даць аб'ектыўныя каментары па той падзеі, якая адбылася. Таму вельмі важліва. Мы нагадваем, і яшчэ раз я бы хацела гучна крыкнуць, што чакаць трыгераў дзеля таго, каб весці санкцыі, не патрэбна. Мы маем справу з тэрарыстычным рэжымам. Мы маем справу з злачынцамі, якія называюць сябе ўладай Беларусі. Тое, што адбылося за астатні год, не паддаецца увогуле ніякаму лагічнаму паясненню, і гэта не паводзіны людзей з здаровым глуздам. Абсалютна сарваныя, як тут кажуць, сарвала флягу поўнасцю. Фляга свісціць па поўнай праграме. Тое, што адбываецца ў Літве з мігрантамі, так умоўна кажучымі, тое, што адбываецца ва ўкраіне. Хадзілі меркаванні, што ва ўкраіне адна з самых радыкальных дыяспор. Увесь наш радыкалізм у тым, што мы выходзім на акцыі. Так, мы іх ладзім кожны дзень. Ёсць вялікія акцыі, ёсць маленечкія акцыі, але тым не менш, вось Віталь, ён быў з катэгорыі тых людзей, хто ладзіў гэтыя акцыі, хто з'яўляўся арганізатарам акцыі ў Кіеве. І зараз беларускі дом ва ўкраіне — гэта яшчэ адна суполка, якая працуе у Кіеве. Ім неабходна будзе неяк вырашыць пытанне, хто возьме на сябе функцыю вось такую по акцыях. Я не кажу, што гэтым займаўся выключна Віталь. Я ведаю вялікую колькасць актывістаў, якія выходзяць, хто здатны ладзіць акцыі. Наступная акцыя у нас павінна была праходзіць 8 жніўня з 6 вечара на Майдане Незалежнасці. Там мы анансуем трошкі пазней, таму што у нас адбываюцца некаторыя відавочныя змены ў анонсе, таму што смерць Віталя, яна внесла карэктыроўкі у, скажем так, жнівеньскую нашу ходу, якая будзе хутка. Таму мы зараз трошкі зменім, скажем так, планы нашыя, але акцыя замоўлена на 8 жніўня, і 8 жніўня мы выходзім. Гэта не зменіцца ні пры якіх абставінах, і мы згадаем, што адбылося за астатні год, што было ў Беларусі. Мы поўнасцю падрыхтуем такую аналітычную, хутчэй, карцінку, што мы змаглі зрабіць за гэты час, што ў нас не атрымалася зрабіць. Магчыма, зачэпім тэму пратэстаў, але зноўку кажу, вось тыя падзеі, якія адбываюцца, яны ўносяць свае карэктыроўкі, вядома, і таму будзем ужо рабіць акцыю, сыходзячы з таго, што адбываецца ва ўкраіне. Серж, вітаю. Хацела бы вам, сябры, усміхнуцца, але настрой такой сабе. Скажу вам шчыра, ці адчуваю я сябе ў небяспецы? Я не магу так сказаць, я шчыра кажу. Я адчуваю сябе ў поўнай бяспецы, нягледзячы на тое, што адбылося. Таму не хвалюйцеся, калі ласка, за мяне, таму што
Ну, давайте аб'ектыўна, я маю украінскія карані, і вось тут гэта мне надае некаторыя бонусы перад астатнімі украінцамі, беларусамі, якія знаходзяцца ў Украіне, прабачце. Вось, таму хвалюйцеся, не турбуйцеся, все добра, я і дзеці ў парадку. Мы не звяртаем увагу на тых ідыётаў, якія спрабуюць мне неяк намекнуць, што занадта гучна я сябе вяду. Я яшчэ раз асабіста адароным нагадваю, вся моя праца накіраваная роўна на тое, каб мае дзеці ніколі больш не думалі пра тое, каб пакінуць сваю краіну і бегчы. Мы павінны зрабіць усё магчымае, каб Беларусь была той краінай, якая не прадстаўляе сябе пагрозу. Заради гэтага мы гатовыя на вялікія подзвігі, мы гатовы рабіць шмат рэчаў, і я хацела бы звярнуць увагу тых актывістаў, якія знаходзяцца на зямлі. Вы мяне чуеце, вы мяне глядзіце. Калі у вас ёсць магчымасць пакінуць Беларусь, калі ласка, зрабіце гэта зараз. Зрабіце гэта неадкладна, таму што зараз працуюць беларусы замежжа. Наш актыў абмежаваны. Людзей з празорай, чоткай грамадскай пазіцыі не так шмат. Таму я вас прашу, я вас добра ведаю, я цаную і шаную вашу працу. Вы нам патрэбны зараз тут. Я разумею, што мы не можам гарантаваць вам бяспеку. Гэта не наша функцыя. Але сёння, я ўпэўнена, будуць зроблены ўсе крокі дзеля таго, каб прыцягнуць увагу да беларускага пытання з боку Украіны. І такім чынам мы зможам, мабыць, дабіцца таго, каб беларусы ішлі асабістай суполкай, якой неабходна надаваць, мабыць, больш увагі, чым іншым бежанцам, таму што сёння на адным з каналаў я падкрэслівала, што беларусы знаходзяцца на першай лініі небяспекі. Таму што паралельна з тым, што за намі пастаянна сочаць з КДБ, тут ёсць яшчэ такая тэма, як маскалі, якія проста мараць пра тое, каб знішчыць прабеларускі рух. І тут у нас таксама ёсць пэўныя пытанні, ці з таго боку нам не прыляціць ад братушак. Беру коскі. Хелена, вы маеце магчымасць наведаць Беларусь, ці вы таксама ў міжнародным вышуку? Я не магу заехаць абратна ў Беларусь. І зараз распавяду невялічку такую гісторыю. Я была ў Киеве, выязджала ўжо дадому, і мне на шляху сустрэўся аўтобус, на ім было напісана «Украіна-Беларусь». І вось неабходна разумець, у якім мы эмацыйным стане наконт гэтага. Я проста нават не змагла сябе кантраляваць, таму што ў мяне слёзы градам паліліся, і вось гэтая краіна Беларусь, ну, за яе вельмі баліць. Таму я заклікаю ўлады Украіны прыдзяліць увагу бежанцам іменно з Беларусі. Усе людзі, якія заязджаюць у Украіну, выязджаюць не проста так. Яны знаходзяцца пад рэпрэсіямі. 99% рэлакантаў, якіх мы верыфікуем, дзейсна патрабуюць абароны. Яны дзейсна патрабуюць захіст. Я ведаю некалькі выпадкаў, і я зараз буду больш увагі гэтаму прыдзяляць, калі нашым рэлакантам адмаўлялі у наданні статусу бежанца. Не проста статусу, а нават не прымалі дакументы, таму што не было падстаў для надання такога асабістага статусу. Я мяркую, што нам неабходна ад імя дыяспары звярнуцца да Дзяржаўнай міграцыйнай службы Украіны, каб гэтыя кейсы ішлі асабістым парадкам. Кожны беларус, якой зараз знаходзіцца за мяжой, хутчэй за ўсё рэпрэсаваны ў Беларусі, і павярнуцца дадому ён фізічна не можа.
Гэта вельмі складаная для нас сітуацыя, таму што мы сутыкаемся з праблемай выезда з Беларусі. І шчыра кажу, калі мы бачым ужо на вольнай тэрыторыі Украіны беларуса, для нас гэта ўжо перамога, таму што мы, лічыце, мы збераглі жыццё. Таму што невядома, чым бы гэта ўсё магло скончыцца ў Беларусі. Асабісты парадак для беларусаў мы просім, мы не патрабуем, мы не вымагаем, але мы лічым, што гэта неабходна рабіць і тэрмінова. На жаль, сёння можна канстатаваць, што Украіна гэта не крытыка. Я разумею, што ў сілу асабістых абставін ва Ўкраіне магчымасць рабіць нейкія умовы для бежанцаў, яна абмежавана. Але мы заўсёды казалі, і яшчэ раз я падкрэслю ад сябе, як ад кіраўніцы антыкрызіснага цэнтра «Беларускі дом», якой займаецца непасрэдна дапамогай, дыяспоры гатовыя дапамагаць сваім сваякам, землякам. То бок у нас пытанне не стаіць з боку Украіны надаць нейкую фінансавую падтрымку. Мы просім сацыяльныя гарантыі нашым грамадзянам. Мы просім надаць магчымасць працаваць людзям, таму што і сёння вельмі моцнае абмежаванне, мы не можам вось проста сіюмінутна захацеўшы ісці папрацаваць легальна. Гэта немагчыма. Для нас атрыманне працы гэта даволі складаная працэдура ва Ўкраіне. У адрозненні ад Літвы і Польшчы, якая запачаткавала асабістыя праграмы для беларусаў у гэтым сэнсе. Таму зараз больш праца, напэўна, будзе накіравана на тое, каб падняць пытанне бяспекі. У нас страшны прэцэдэнт. Я не ведаю, што горш, або умоўных тэрарыстаў, як у Літву запускаць, або вось фізічна паказваць, што ніхто не знаходзіцца, скажем так, па-за зонай дасягнення, што да нас не дацягнуцца. Я заклікаю беларусаў, які знаходзяцца ва Ўкраіне. Першае і галоўнае гэта не сеяць паніку. Вы ведаеце цудоўна, што працуюць службы Ўкраіны. Вы ведаеце, што гэтае пытанне зараз будзе першым, і яно будзе паднімацца на ўсіх узроўнях. Я папрашу не дыскрэдытаваць сілавыя структуры Ўкраіны, не дэматываваць іх паведамленнямі, што яны працуюць неяк не так. Сябры, наша з вамі справа гэта датрымлівацца буквы закона. Мы з вамі госці ў чужой краіне. Мы з вамі жывем тут па законах Украіны. Давайте будзем чэмнымі і не будзем перашкаджаць украінскім сілавым структурам працаваць. Зараз фактычна наше жыццё ў іх руках. Таму, калі ласка, я заклікаю ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца ва Ўкраіне і чуюць мяне. Я кірую праектам ужо амаль год. Мой сузасноўнік украінец, ён цудоўна ведае сітуацыю па Беларусі і па Ўкраіне. Мы вас просім, не займайцеся дыскрэдытацыяй украінскіх структур. Калі у вас ёсць пэўнае меркаванне, што вам нешта пагражае, вы маеце поўнае права, не гледзячы на статус, на легальнасць, нелегальнасць перабывання, нават калі у вас, я маю на ўвазе, калі скончыўся тэрмін перабывання ва Ўкраіне, вы маеце права замовіць пра тое, што вам пагрожаюць. Вы маеце права сказаць пра тое, што вам небяспечна, што ёсць пэўнае меркаванне, што можа адбыцца нешта дрэннае. Зараз гэта вельмі, вельмі важліва. Баяцца не патрэбна. Гэта не тая краіна, дзе будуць баяцца і вам не нададуць дапамогу. Мой прыватны прыклад паказвае, што ўсё магчыма, калі ты жывеш па законах краіны, у якой ты знаходзішся. Таксама я буду сёння звяртацца да сваіх актывістаў, якія знаходзяцца ў іншых краінах. Дзейсна мы трымаем вельмі моцную сувязь з дыяспорамі ўсяго свету, і ўжо зараз гатуюцца дакументы дзеля таго, каб па сітуацыі ў краіне, якая адбылася, яна мала водгук у бок беларускіх структур, якія дазволілі сабе чыніць забойствы на тэрыторыях іншых краін. Гэта наша зараз будзе прыярытэтная праца, і
Мы павінны зрабіць усё дзеля таго, каб больш такіх сітуацый ніколі нідзе не адбывалася. Таму мае пачуцці. Я ведаю, Віталія не было сваякоў, людзей, якія яго ведалі, якія яго шанавалі. Мае пачуцці, і зараз той час, калі беларуская дыяспара павінна згуртавацца як ніколі. Не гледзячы ні на што, не абмяркоўваючы яго дзеяльнасць ва ўкраіне, мы павінны зрабіць усё магчымае, каб больш аніводны беларус не загінуў. Каб больш ні аднаго беларуса не забілі. Гэта міжнародны скандал, і на міжнародным узроўні неабходна тэрмінова вырашаць пытанне з катамі, якія знаходзяцца і ў Беларусі, і, як уяўляецца, па-за межамі гэтай краіны. Афіцыйнае замоўленне паліцыі Кіева. Грамадзянін Беларусі Віталій Шишоў, які знік учора ў Кіеве, яго знайшлі павешаным сёння ў адным з кіеўскіх паркаў, недалёка ад месца яго пражывання. Мабільны тэлефон і яго прыватныя рэчы былі із'яты з места, прабачце, прайшэсця, перакладаю адразу на беларускую. Паліцыя пачала крымінальную справу па артыкулу 115 Крымінальнага кодексу Украіны. Гэта умышленае забойства, і будзе правяраць усе версіі, у тым ліку версію забойства, замаскіраваную пад суіцыд. Поўная карціна падзеі будзе ўсталявана пасля допыту сведкаў, аналізу відэазапісаў з камер сістэмы «Бяспечны горад» і правядзення экспертыз і следчых дзеяў. Паліцыя Кіева звяртаецца да ўсіх, хто ведаў Віталія Шишова, з просьбай прадставіць інфармацыю аб астатніх тыднях яго жыцця, яго псіхаэмацыйным састаянні і магчымыя пагрозы і рэчам, якія бы дапамаглі следству. Таму супрацоўнічаем разам, і я яшчэ раз беларусам, якія знаходзяцца ў іншых краінах, нагадваю, што пытанне нашай прыватнай бяспекі ў першую чаргу ў нашых руках. Київ Дарниця, вітаю, Заріл Саша, вітаю. На жаль, довіряти СБУ і поліції не можна, тільки знайомі сябрі повинні триматися разом. Київ Дарниця, я хотіла би трошки, мабуть, виправити, тому що я за гэты год чула розныя меркаванні адносна службаў Украіны. І, разумееце, у наших сілах рабіць усё магчымае. В Украіне працуе то, што не працуе ў Беларусі. В Украіне працуе закон. І тое, што назіраю я, так, не без праблем. Абсалютна згодна з вами. Я не буду казаць і ідэалізировать украінскую сітуацыю і працу украінскіх спецслужбаў, службаў, паліцейскіх. Але тое, што я назіраю, я шчыра кажу, я пачуваю сябе ў бяспекі. Я разумею, што сёння адбылася падзея, якая павінна, мабыць, неяк нам намекнуць, што не ўсе будуць хадзіць па зямлі на сваіх двох. Гэта месендж нам, актывістам, гэта падзея павінна нас дэмаралізаваць, але яшчэ раз скажу, гэта сіндром Барбары, гэта эфект Барбары Стрейзанд, пабачыце, калі на одну падзею з аднім вынікам яны атрымаюць іншы вынік. Віталь бегаў адным і тым жа маршрутам. Малва, вітаю. Я не хацела бы зараз брахаць, таму што мне гэтая інфармацыя невядома. Ёсць, учора паступала інфармацыя. Давайте я пра учора трошкі распавяду, таму што там былі пэўныя пытанні, што адбываецца. Учора прыходзілі паведамленні пра тое, што не працуюць камеры відэаназірання, што, ведаеце, калі мы чуем, што адключаныя камеры, вось роўна ў гэты момант, гэта неяк на нас уплывае, так што, а што адбываецца, чаму камеры не працуюць, яны дзеля таго і вісяць. Вось, сёння скасавалі гэтую навіну, камеры працавалі, і паліцыя Украіны пацвердзіла, што ёсць дадзены відэазапісу, бачылі, у якой вопраткі ён выходзіў, бачылі,
калі ён выходзіў, то бок у якой бок ён накіроўваўся, там таксама ў парку будуць ёсць дадзеныя і сведкі, мабыць, знойдуцца. То бок зараз ідзе следства, і я яшчэ раз кажу пра тое, што не дыскрэдытуйце, калі ласка. Я асабіста да беларусаў звяртаюсь, таму што, ведаеце, на гэтыя вось хвалі ўсе дрэнныя, а толькі мы прыгожыя, белыя, пушыстыя. Не. Я яшчэ раз скажу, што няхай працуюць тыя, хто працуюць. Наша з вамі бяспека ў нашых з вамі руках. Што можна беларусам рабіць? Па-першае, лайфхакі, якія неабходна, напэўна, будзе проста асабістым нейкім шматком выразаць, таму што я ўжо, літаральна, гэта інструкцыя, якую мы надаем тым рэлакантам, якія прыбываюць ва ўкраіну, але, напэўна, гэта трэба рабіць асабістым ролікам, каб людзі разумелі, што гэта важліва. Першае, што беларус, якой знаходзіцца ў іншай краіне, павінен зрабіць, гэта ўключыць кнопку тэрміновага выкліку любога свайго знаёмага. Чым яна неабходна? Па-першае, калі ідзе тэрміновы выклік, чалавек, які яго атрымлівае, можа звярнуцца ў паліцыю і надаць дадзеныя вашай геалакацыі. У Віталі геалакацыя па тых паведамленнях, якія я атрымлівала, была вымкнута, таму яго доўга шукалі. Не бойцеся вмыкаць геалакацыю ва ўкраіне. Гэта куды бяспечней, чым яе вымкнуць. Таму што калі вы праз кнопку тэрміновага выкліку надаеце інфармацыю, дзе вы знаходзіцеся, туды можа накіравацца аператыўна нарад паліцыі. Гэта працэдура бяспечная, абсалютна. Некалькі клікаў на вашым тэлефоне, ўсё залежыць ад мадэлі. Некалькі клікаў у тэлефоне могуць уратаваць вам жыццё. Першае, што вы павінны зрабіць, гэта набыць украінскую сім-карту. Яна каштуе вельмі мала. Гэта не беларускія тарыфы. І да гэтай сім-карты далучыць сваіх сяброў і надаць ім магчымасць трымаць з вамі сувязь. Тыя рэлаканты, якія прыязджаюць да нас, я заўсёды звяртаю ўвагу, што мой нумар тэлефона можа быць кнопкай тэрміновага выкліку. Калі я бачу, што у мяне не было выпадкаў, даруйце, не буду тут завышаць свае магчымасці, але калі выпадкова мне ад рэлаканта прыйдзе паведамленне, што ён знаходзіцца ў небяспецы, я павінна буду паведаміць аб гэтым у паліцыю. Таксама наша практыка паказвае, што калі рэлакант знаходзіцца у сітуацыі, дзе ў яго ёсць проста падозра і розныя сітуацыі, бывае такое, што мы памыляемся, нам здаецца, што чалавек вельмі падазрона неяк вядзе адносна нас сябе, мы можам проста, вось мая практыка паказвае, мне паведамляюць мае рэлаканты, што калі там 5-7 хвілін я не выхожу на сувязь з табой, калі ласка, выклікай паліцыю. Таксама яны мне паведамляюць, дзе яны знаходзяцца, і я ўжо трымаю гэтую сітуацыю на кантролі. Таксама можна рабіць, і гэта абсалютна бяспечная аперацыя. То бок, калі у вас ёсць нейкая падозра, калі ласка, звязвайцеся са сваімі друзямі, з сябрамі і паведамляйце пра тое, што вы адчуваеце, што нешта адбываецца не так. Я бы хацела звярнуць увагу, што ў нас ёсць інфармацыя, што Віталь за тыдзень да забойства, Віталь Артэмчыко, ён паведамляў сваім сябрам, што ён адчувае небяспеку, і мне дакладна невядома, ці звяртаўся ён да прадстаўнікоў дзяржаўных Украіны. Гэта высветліцца інфармацыя трошкі пазней. Мы будзем бачыць разгорнутую карціну па гэтай сітуацыі, і там ужо больш дакладна рабіць. То бок па тэлефонах мы удакладнілі. Па-другое, калі ласка, беларусы, якія знаходзяцца ў Украіне, паспрабуйце максімальна перанесці вашы кантактныя дадзеныя ў вашу запісную кніжку на новую сім-карту. Гэта ўсё робіцца вельмі проста, праз капіраванне. Зараз любы, больш-менш годны гаджет, ён дазваляе скапіраваць кантакты на карту памяці і з карты памяці выгрузіць у новы тэлефон. Гэта абсалютна не праблема, мы такія працэдуры часта робім, і насамрэч гэта не праблема. Дзеля чаго гэта патрэбна? Калі вы пераносіце беларускія кантакты ў сваю запісную кніжку, вы бачыце нават у Telegram, хто піша, хто званіць. Гэта важліва. Незнаёмыя нумары. Калі вы не ўпэўнены, хто гэта,
калі вы ведаеце, што, мабыць, там з ражкі могуць вам званіць, такое таксама сустракаецца вельмі часта, вы можаце запісаць гэты нумар і падаць яго ў паліцыю. Вы падаеце проста ў паліцыю нумар, якой вы лічыце для сябе небяспечным. Гэта важліва. Любой нумар можа быць для вас вось тым нумарам, якой несе ў сабе пагрозу. Звярнуцца ў паліцыю, паставіць гэты нумар на кантроль не прадстаўляе аніякай праблемы, абсалютна. Не бойцеся паліцэйскіх, яны тут дубіналам нікаго не ходзяць. Калі вы на вуліцы, і вы таксама лічыце, што ёсць меркаванне нейкае, што за вами сочаць, што за вами палююць, вы таксама можаце звярнуцца ў паліцыю. Я часта сутыкаюся з беларусамі, якія яшчэ жывуць вось тымі падзеямі Беларусі і лічаць, што паліцыя гэта дрэнна. Не патрэбна іх баяцца, я вас заклікаю, калі ласка. Не бойцеся звяртацца, таму што гэта роўна тая сітуацыя, пра якую я вам кажу, гэта ваша прыватная бяспека. Немажліва, ва ўкраіне знаходзіцца на сённяшні дзень больш за 4000 беларусаў. Не могуць да кожнага беларуса, умоўна кажучы, паставіць паліцэйскага асабістага, каб ён за ім наглядаў. Гэта лагічна. Таму, калі у вас ёсць любыя падозры, я шчыра кажу, у мяне былі сітуацыі, калі проста ўжо паталогія, шчыра кажу. Вось мне здавалася, што чалавек, ён проста гуляе, а вось у мяне ў галаве сядзіць, што ён за мной палюе. Тому што ён ідзе маім маршрутам, ён загартае там, дзе я загартаю, то бок якой халеры, напэўна, ты за мной ідзеш. Такія сітуацыі таксама бываюць. Вы можаце проста звярнуцца да паліцейскага. У мяне была сітуацыя, я звярталась да проста мужчына праходзіў каля мяне і мне, напэўна, лягчэй, тому што я украінскай мовай валодаю, і я папрасіла, побудьте зі мною, будь ласка, 2 хвилиночки, я хотіла б подивитися, чи немає погрози мені. І просто ось мужчина стояв, со мною розмовляв. Все добре, то бок, гэта просто нейка там патологія реальна, там пераслед і ўсё рэшта. То бок, вось па гэтай сітуацыі беларусы ва ўкраіне кнопка тэрміновага выкліку, калі ёсць падозры, вы звяртаецеся ў паліцыю, і я яшчэ раю нашым рэлакантам, якія ў нас ёсць, і яны так час ад часу робяць, мы ставім людзей на фіксацыю. Фіксацыя – гэта звычайная працэдура, калі там прыблізна раз на дзень, раз на 2-3 дні, розныя сітуацыі, чалавек проста паведамляе, што са мной все добра. Это элементарна робіцца, зноўку купа месенджераў і магчымасці сазваніцца ёсць, таму мы практыкуем такое, таму нашы рэлаканты, якія знаходзяцца ў нас, мы амаль штодзённа маем па іх інфармацыю. Таму вось такія базавыя рэчы, якія неабходна ведаць. Плюс, што важліва, ва ўкраіне ёсць такая рэч, як званкі з банку, там званкі з, мабыць, іншых нейкіх арганізацый. Яны спрабуюць удакладніць вашы прыватныя дадзеныя. Я хацела бы падкрэсліць, што аніводная арганізацыя ва ўкраіне не будзе удакладняць прыватныя дадзеныя праз тэлефон. Яны заўсёды запрашаюць, калі гэта банк, яны запрашаюць у аддзяленне банка пацвердзіць свае прыватныя дадзеныя. Таму, калі ласка, ніякія карткі, сім-карткі або нейкія іншыя рэчы не надавайце, калі ласка. Тут гэта не практыкуецца. Гэта хутчэй за ўсё злачынцы, якія будуць спрабаваць вас развесці. Плюс мы ведаем, што ў Кіеве, магчыма, арудуе нейкая банда, умоўна кажучы. Ўжо некалькі паведамленняў паступала. Гэта кранаецца беларусаў Кіева, у Кіеве хто знаходзіцца. Нібыта супрацоўнікі службаў Украіны, службаў бяспекі Украіны падыходзяць да беларуса пасля акцыі салідарнасці, просяць прайсці кудысьці, пры гэтым паказваюць нейкія абсалютна левыя коркі і потым
распавядаюць цудоўныя гісторыі, што тут небяспечна, што яны могуць дапамагчы, і пры гэтым яны спрабуюць яшчэ выцягнуць з чалавека кошты за свае паслугі. Я разумею, як бы смешна гэта не гучала, але людзі на гэта вядуцца. Яшчэ раз, Служба бяспекі Ўкраіны ніколі не будзе падыходзіць да вас на вуліцы і паказваць свае коркі. Таму што гэта служба бяспекі. І зразумела, што яны будуць побач з вамі стаяць, але вы аб гэтым нават не будзеце здагадвацца. Я ў Кіеве службу бяспекі аніводнага разу не бачыла. Мабыць, яны і стаялі побач са мной, але я паняцця не маю, як яны выглядаюць. Я бачыла паліцыю, таму што яны па форме апранутыя і яны зазвычай ходзяць з бэйджамі. Всё. Таму Беларусі, будьце чэмнымі, і зноўку гэта тая сітуацыя, калі вы ідзеце, і можна проста літаральна скінуць сваю геалакацыю і такім чынам надаць інфармацыю па тэлефоне, што вы знаходзіцеся ў небяспецы. Кнопка тэрміновага выкліка, яшчэ раз кажу, можа ўратаваць вам жыццё. Таму звяртайце на гэту ўвагу. Якщо щось не то дістаєш, телефон знімаєш на камеру, одразу видно, хто є хто. Зараз я бы хотела. Сына, дай мне, коли ласка, свой телефон. На хвилиночку. Меньше. На полхвилинки. Я ничего не буду включать, я хочу показать кое-что. Ну, коли ласка, дай мне телефон. Глядите, все просто. Мы так рабілі ў Беларусі, і як актывістка я вучу сваіх рэлакантаў рабіць тое ж самае. Вы включаеце камеру, ставіце телефон, нібыта вы размаўляеце, і ў гэты час ідзе запіс. Все просто. Мы так здымалі ціхары заўсёды. Таму яны бесілись, калі яны меркавалі, што нічога не адбываецца, а насамрэч мы іх здымалі. Таму вось такой разгорнуты телефон не на франтальную камеру, а на зовнішнюю, ён дазваляе здымаць каго захочаш. Гэта не праблема. Час ад часу я сама іду, нібыта з кімсьці размаўляю, а насамрэч я просто здымаю тых, хто знаходзіцца вакол мяне. Таму што я яшчэ раз скажу, тут пытанне бяспекі, яно прыярытэтнае. Таму базовые рэчы. Я не ведаю, ці ёсць сэнс записываць гэта для рэлакантаў ці няма, таму што нашых рэлакантаў мы, вядома, надаем такой першапачатковы інструктаж, да каго звярнуцца, куды звярнуцца, надаем нумара тэлефонаў, суполкі. То бок у нас тут гэта пастаўлена на асабісты кантроль, таму што бяспека гэта галоўнае, і літаральна сёння на канале «Быць дабро» Вячеслава Сікора з'явілася відэа, дзе нейкія падазроныя асобы знаходзяцца побач з нашымі рэлакантамі, і я яшчэ не ўдакладніла, Славы, ці падалі яны гэтыя дадзеныя ў паліцыю. Таму, Слава, калі чуеш мяне, гэтае відэа неабходна перадаць у паліцыю, калі ласка. Я за вас вельмі хвалююся. Вось, так што вось такая гісторыя з Віталіем Шышом. Зараз праходзіць акцыя на Коцюбинскага 3 у Киеве. Калі ласка, хто ў Киеве, падтрымайце беларусаў і праявіце салідарнасць да іх. Наступная тэма, якую я бы хацела падняць, гэта нашы актывісты ў Беларусі на зямлі. Што адбылося? Учора нам стала вядома, што былі схоплены актывісты, але гэта адбылося яшчэ ў пятніцу, а мы даведаліся ў панядзелак. То бок 3 дні прайшло. Актывісты з Беларусі, яшчэ раз звяртаюсь да вас. Хацела бы нагадаць, што вы знаходзіцеся з намі на пастаяннай сувязі, і жадана, каб вашыя сваякі мелі сувязь з валанцёрамі, хто працуе па Беларусі, каб яны маглі тэрмінова надаць нам інфармацыю. Мы гэту інфармацыю надаем адразу. Калі з вамі нешта адбылося, жадана, каб вось гэта фіксацыя, пра якую я казала, трымайце сувязь. У мяне фіксацыя з Беларусю штодзённа, гэта нармальная працэдура, мы звыклі да яе, і я прашу беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі, вы можаце не каардынавацца з-за межам, можаце каардынавацца з-за межам. Каму неабходна дапамога, я гатова вам яе надаць. У нас ёсць валанцёры, якія сачаць за фіксацыяй. Калі вам патрэбна дапамога, калі ласка, напішыце мне, я надам вам магчымасць каардынавацца з валанцёрам, якой будзе адсочваць не вашу геалакацыю, а
фіксаваць, што з вамі ўсё добра. Гэта асабістая працэдура, зноўку зараз чэкісты настаражылі вухі, а што там мінская робіць? Не, з чэкістамі мы не працуем, гэта кранаецца людзей, якіх я прыватна ведаю, або гэта інфармацыя для людзей, якія паміж сабой камунікуюць, і мы гатовы надаваць такую дапамогу, у тым ліку не праблема абсалютна, таму хто на зямлі чуе мяне, я ведаю, што вы рэагуеце на мае месенджеры, таму калі ласка, я вас вельмі прашу, звярніцеся да мяне, каб мы паставілі вас на фіксацыю. Таму што вось гісторыя, якая адбылася ў пятніцу, яна нас трошкі падкасіла, таму што людзі, якіх узялі, яны не простыя людзі, гэта даверныя асобы Святланы Ціханаўскай, і тое, што іх узялі, і мы пра гэта не ведалі, гэта была вельмі небяспечная сітуацыя. І сваякі таксама ў панядзелак даведаліся, што і як. Я хацела бы зараз звярнуць увагу. Каманда блогераў і давераныя асобы Ціханаўскай, гэта Рінат Выстаропскі, Ева Сапрыкіна, Валентин Фролоў, яны здымалі фільм у Менску пра 1937 год і сталінскія рэпрэсіі, якія вельмі згадваюць сучасную сітуацыю ў Беларусі пад назвай «Даруй», і самі апыніліся ў лапах КДБ і турме, дзе з вялікай доляй верагоднасці іх катуюць. Пры гэтым маці пастаноўшчыка праекта Рыната знаходзіцца зараз без уходу ў паліклінікі з цяжкай формай раку. Таксама стала вядома, што быў затрыманы Алексей Каткоў і дастаўлены ў СІЗА КДБ за тое, што храніў дома пейнтбольную зброю і снаражэнне да гэтага, я так разумею, гэта не зброя, а пейнтбол, гэта ж, гэта гульня, якая там зброя. Навпаки, не треба прираховувати нас. Може не так можна, як. Головне, будь обережна. Не хвилюйтеся за мене. У мене поставлено все на контроль, щиро кажу. Ось, Валентин Фролоў, я нагадаю, гэта цудоўны мой сябра. Ён шмат працаваў, і мы зараз дакладна не ведаем, дзе ён знаходзіцца. Для нас гэта дрэнная гісторыя, таму што калі знікаюць актывісты, іх нібыта выкралі, але ўсё ж такі хацелася бы ведаць, дзе яны апыніліся зараз. Таму і Ева. Ріната я таксама ведаю прыватна, нас бралі з Рінатам у Барысаве. Хто сачыць за мной, ведае. Вось Рінат быў адзін з тых, хто падзяліў са мной, скажем так, лёс барысаўскага затрымання або выкрадання. Давераныя асобы Святланы Ціханаўскай былі затрыманыя ў пятніцу 30 ліпеня. Жанчына, якая паведаміла аб арышце, знаходзілася разам з Евай у камеры на Акрэсціна. Еву ў першай палове дня ўвелі на суд. У камеру да вызвалення званіўшай яе не павярнулі. Дзе зараз знаходзяцца Ева і Валентин, невядома. Взялі групу актывістаў, таму яшчэ раз, хто на зямлі. Я звяртаюсь да вас. Ёначка, сонечка, вітаю. Ты мой праменьчык света проста. Ты, хто на зямлі. Вы ўсё цудоўна ведаеце, вы ўсё цудоўна. Вы праінструктіраваныя, але яшчэ раз, вельмі важліва, нам вельмі неабходна ведаць, што нешта адбылося такое. Мы актывісты з народнай грамады. Яшчэ раз нагадваю, вы нам патрэбны за мяжой. Тут зараз адбываецца ўся асноўная праца. Мы на волі. Я разумею, мабыць, падзеі ва ўкраіне вас трошкі неяк дэматывуюць ехаць сюды, але я яшчэ раз падкрэсліваю, гэта бяспечная краіна. Тое, што адбылося, гэта, я спадзяюся, проста разавы, і ўсіх, хто вінаватыя, паймаюць, і яны будуць у судзе украінскім, таму што тут гэта працуе. Мікола, вітаю, вітаю.
Міхась ты сам, вітанечка. Вось таму я вельмі балюча рэагую, калі бяруць нашых актывістаў, таму што для мяне мае актывісты гэта мае сябры ў першую чаргу. І вось мне здаецца, тыя нервы, якія мы вытрачаем зараз, яны абсалютна не вартыя, калі вы на волі і мы разам з вами працуем. Як гэта зараз адбываецца агульна за мяжой. Вельмі шмат актывістаў выехала, і мы тут не звязаныя нічым абсалютна, мы можам працаваць і каардынавацца паміж сабой. Таму, калі мы хацім эфектыўна працаваць у Беларусі, трэба, напэўна, навучыцца эфектыўна каардынавацца паміж сабой, абменьвацца карэктнай інфармацыяй, не пуляцца абвінавачваннямі, а чуць адзін аднаго. Я заўсёды за дыялог, таму гэта важлівая гісторыя. У мяне ёсць шматочак фільма Евы і Валенціна. Мне прыватна яго вельмі цяжка глядзець, таму што, я яшчэ раз скажу, гэта мае сябры, і любая гісторыя ў Беларусі гэта абсалютна слёзы ў вачах. Мне вельмі за іх баліць. Вы можете паглядзець гэта на маім канале Telegram. Я дадавала гэтую інфармацыю. Фільм «Даруй», я спадзяюся ў хуткім часе пабачыць жыццё і Валенцін, і Ева атрымаць нашы абдымашкі за годную працу. Я ім вельмі ўдзячна. Яны адмовіліся выязджаць. Усе мае спробы паясніць, што так будзе лепей. Вось яны з катэгорыі тых актывістаў, якія кажуць, не, мы тут. І вось яны не захацелі. Я іх разумею, таму што яны здымалі фільм, я іх не крытыкую. Не, я буду рада, калі я выпадкова прачытаю навіну, што іх кагосьці з іх вызвалілі, кагосьці з іх адпусцілі. І, канешне, буду рабіць усё магчымае, каб яны былі ў бяспецы. Давайте астатнюю навіну зачаплю, таму што амаль гадзіна ўжо ў эфіры. Я не планавала сённяшні эфір, я гатую ноутбук. Зараз распавяду, канешне, ёсць і добрыя навіны. Распавяду, што ў нас будзе адбывацца. Трошкі спойлеру, да? У мяне прафесійны мікрафон. Распавяду, што адбываецца. Вось, па Цімановскай вы ведаеце, што у Токіа, у Японіі, скандал, якой з лакальнага перайшоў у міжнародны. Нашу спартсменку паставілі на дыстанцыю, якую яна ніколі не бегала, і вось гэтыя, я не ведаю, як гэтых ідыотаў назваць проста. Ну, вы разумееце, у іх меркаванне, што калі чалавек грэблі займаецца, ён і прыгаць можа далёка, да? То бок для іх гэта абсалютна аднолькавыя дысцыпліны. І вось калі хунта робіць такія рэчы, то тут дысананс узнікае, таму што ты не разумееш, з якой нагоды гэта ўсё робіцца. Хацелі ціхенечка вывесці нашу спартсменку з Токіа, ёй накануне пагражалі, давелі дзяўчыну да слёз літаральна. І дзякуй японскай дыяспары, наша нас і такая ёсць, прадстаўнікі японскай дыяспары, і шчыра дзякуем за проста нерэальную аператыўнасць, проста імгненную рэакцыю. Наша дыяспара спрацавала на ВЮ. Там вельмі невялічкая дыяспара ў Японіі, літаральна пару чалавек, але яны зрабілі ўсё магчымае дзеля таго, каб абараніць нашу землячку, нашу спартсменку, нашу беларуску. І стала вядома, што японская паліцыя яе абараніла, і зараз ідзе размова пра надання прытулку. Адзінае, што халера не хацела пра палітыку, але зноўку скажу. Упал Палыч Латушка рве проста флягу капітальна. Я па ўсіх навінах літаральна бачу, што ініцыятыва НАУ надаць прытулак у Польшчы. Вы сур'ёзна? У нас зараз НАУ вырашае, каму надаваць прытулак у Польшчы, а каму не. Я ў шоке проста. Я вас чытаю, гэта, разумееце, прабачце, у сраку без мыла лезці называецца. Любая навіна, любая. Сёння па Віталю прайшоўся, окей.
Але НАУ тут ні да чага. НАУ нічога не зрабіла для таго, каб надаць абарону гэтаму хлопцу. НАУ нічога не зрабіла дзеля таго, каб забяспечыць мановскую ахарону. Гэта ўсё было зроблена рукамі дыяспары. Я яшчэ раз нагадваю, дыяспары гэта не НАУ, а НАУ гэта не дыяспары. Калі вы так занепакоены беларускім лёсам, займайце санкцыямі. Калі вы так занепакоены беларускім лёсам, займайцеся культурай. Вельмі шмат праектаў, якія патрабуюць увагі з боку культурнай часціны нашых беларусаў, але, на жаль, нашыя культурныя беларусы займаюцца трошкі не тым, чым яны хацелі бы, напэўна, займацца, а лезуць у справы, якія не кранаюцца. Яшчэ раз скажу, дыяспары гэта не НАУ, а НАУ гэта не дыяспары. Як дыяспары гэта не штаб, і штаб гэта не дыяспары. Ніякага дачынення ані штабы, ані НАУ, ані іншыя структуры не маюць да тых падзей, якія адбываюцца. Усё робіцца сіламі дыяспар. Вось такіх актывістаў, як я, як тыя актывісты, якія зараз стаяць пад амбасадай. Я хацела бы зараз прынцыпова зайду на польскую дыяспору і пагляджу. Пал Палыч выйшаў да амбасады Беларусі. Просто цікава. Я спадзяюся, выйшаў. Таму што казаць, прабачце, гэта не яшчыкамі варочаць. Таму вось у гэтым плане, шчыра кажу, трошкі абураная, таму што кожная навіна, якую б я не сустракала, яна аказваецца па ініцыятыве у нас нейкіх асабістых актывістаў. Мне шмат да іх пытанняў, але гэта зараз не прыярытэтная тэма, якую я гатова разглядаць. Зараз наша галоўная тэма гэта знесці гэты злачынны рэжым. Вітаю, Алекса. Таму тут я хацела бы яшчэ раз звярнуць увагу, што дыяспары робяць шмат. Усе рэшта гэта проста нейкая фікцыя, мыльны пузыр, які ў хуткім часе лопне, я ўпэўнена, і мы пабачым сапраўдных патрыётаў, якія дзейсна балеюць за сваю Беларусь. Так што, сябры, трымаем строй, як кажа пан Алексей Гончаренко. Я буду записываць асабісты зварот да ўлады Украіны і не гледзячы ні на што. Я разумею, зараз пачнуць капаць гісторыі, шукаць інфармацыю. Калі ласка. У Киеве адбылося забойства. З гэтым займаюцца структуры Украіны. Беларусы, яшчэ раз кажу, не дыскрэдытуйце службы Украіны. Вы ў госцях. Ваша задача жыць па законах краіны, у якой вы знаходзіцеся. Плюс, зараз мы павінны звярнуць увагу сусветнай супольнасці да таго, што адбываецца вакол нас. Мы з вамі ў бяспецы. Але будьце чэмнымі, уважлівымі і сачыце за тым, што адбываецца вакол вас. Ваша бяспека, яшчэ раз нагадваю, выключна ў вашых руках. Калі вы ведаеце, што вам нешта пагражае, калі ласка, звярніцеся да людзей, якія дзейсна тут працуюць. Я яшчэ раз скажу, за год, якой я тут, я ніводнага разу не адчула вось такой тотальнай пагрозы ў свой бок. Тыя дэбілы, якія пагражаюць, я яшчэ раз скажу, гэта дэбілы, якія пагражаюць, і я ў паліцыю надаю інфармацыю пра тое, што мне прыйшла пагроза. І ёсць адпаведная рэакцыя. Таму не бойцеся, калі ласка. Краще не співпрацювати з малютою. Я абсолютно згодна, але я мяркую, што гэтую тему мы падымем трошки пазней, зацікаўленыя людзі. Просто зараз нічога не вядома, у нас вельмі мала. Алёнка, вітаю цябе, беражы сябе, бо прусак пачаў дзікае паляванне. Вітаю, шановнае панство. Так, мы ведаем. Яшчэ Я вже підняв цю тему. Я не буду аднабока высвятляць гэтую гісторыю. Мне здаецца, што тут зноўку павінна быць каардынацыя паміж людзьмі і у мяне свая прыватная гісторыя з беларускім домам ва Ўкраіне. Вы памятаеце, што у нас быў невялічкі канфлікт, якой перарос у вялічкі канфлікт, але мы проста не звяртаючы увагу ні на што працягвалі працаваць. Таксама хацела бы звярнуць увагу зараз зноўку на антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом» пачаліся накаты, зноўку нас спрабуюць дыскрэдытаваць. Адзінае, што сітуацыя нас вельмі адрознівае ад той, якая адбывалася ў снежні. У нас ёсць ужо рэлаканты, якія гатовыя за нас заступацца. І шчыра кажу, калі пачаўся накат на мяне, такой нехілы, моцны,
А вось тут повыходили, ведаеце, так адбылося. Хлопцы повыходили и сказали: на кого наезжаем? На Хелен Минскую наезжаем. Вось таму вось зараз мне прыватна лягчэй, таму што рэлаканты, якія з намі супрацоўнічалі, яны ўжо маюць таксама сваё слова, і яны выходзяць нас абараняць і ў інфаполе, і падтрымліваюць маральна, пішуць мне ў прыват, што Лена, вы нам вельмі дапамаглі, мы вам удзячны, мы на вашым абсалютна баку, калі неабходна будзе наша падтрымка або дапамога, мы заўсёды гатовыя вам таксама працягнуць рукі дапамогі і падтрымаць. Таму вось у гэтым пытанні тут лягчэй, скажем так. Але яшчэ раз скажу, спрабуй дыскрэдытаваць нашу працу, неугодныя ініцыятывы, якія працуюць празора, не падабаецца, што мы не крадаемся грошаў, не падабаецца, што мы надаем дапамогу, таму тут, калі ласка, таксама аднабока не глядзіце на сітуацыю, спрабуйце разабрацца ў тым, што адбываецца. Ну і, канешне, мы будзем далей абараняць, як абаранялі антыкрызісны цэнтр, таму што я яшчэ раз кажу, і ўжо казала гэта падчас, калі я была на Майдане, што я з-за аднаго гаўна лішаць тысячу людзей дапамогі не буду. Таму гэтае пасмярдзіць, а пакуль яно будзе смярдзець, мы будзем надаваць якасную дапамогу, як рабілі ўвесь гэты час. Таму любыя спробы нас падбіць, яны, ну шчыра кажу, нічога не атрымаецца, таму што дыяспоры, якія супрацоўнічаюць з антыкрызісным цэнтрам «Беларускі дом», самі хвалююцца, як мы сябе пачуваем, ці ёсць у нас пэўныя праблемы. Таму, мабыць, хтосьці з дыяспор будзе нас глядзець, у нас усё добра, мы працуем, мы не збіваем абароты, і у гэтым пытанні нішто і ніхто нас не саб'е з гэтага, скажем так, шляху, і няма такога дэматыватара, якое бы дзейсна там прыпыніў працу праекта. Таму тое, што было зроблена БДУ у нашу адрэсу, гэта справа БДУ, я не раю так рабіць, але зноўку кажу, гэта пытанне не сённяшняга дня. У нас забойства, і мы павінны адрэагаваць. Так што, сябры, да, я вам шчыра дзякую за тое, што падтрымліваеце. Сёння, я яшчэ раз скажу, раскалёны тэлефон, літаральна. Я не ведаю, напэўна, Юра бачила, що написав. Я сьогодні весь день я у чатах я бачила шмат чого. Разнабокая ситуація, шмат інформації розної, ужо і за, і супраць. Я сьогодні, щиро кажу, день такой умовно тишини, тому що я вельмі хвалююсь за тих, хто знаходиться у нас, ну, умовно кажучи, під опекой. Тим більше, що приходять повідомлення про те, що за імі сочать невідомі люди, сочать. І, ну, ну, ти постійно на яким-то контролі. Я ведаю про операцію Трест, мабуть, ніхто не чув про операцію Трест. Гэта операція спецслужбаў Беларусі по знішчэнню фізічнаму актывістаў. Яны нас называюць апозіцыянеры, дысідэнты. І вось, ну, я так разумею, ёсць асабістыя спісы тых, каго неабходна ліквідаваць. Аперацыя Трест, хутка пра яе будуць казаць. Мы сёння таксама звярталі падчас нашых размоў у эфірах пра гэтую аперацыю. Вось, ну, што я магу сказаць? Я скажу тое, што я сказала Украіне 24 і 4 каналу. З тэрарыстамі перамовіны не вядуць, тэрарыстаў судзяць і садзяць. Беларускі рэжым тэрарыстычны, ён прадстаўляе пагрозу ўжо не толькі у Беларусі, а і па ўсім свеце. Вы бачылі, сёння з Літвы, з літоўскага бока было накіравана 180 нелегалаў абратна ў Беларусь. То бок пачаўся вось такой
умоўны пінг-понг. Злачынны лукашысцкі рэжым спрабуе зарабіць на гэтых людзях, але Літва, яны павінны зараз абараняцца, таму што тыя нелегалы, якія трапілі ў Літву дагэтуль, там пачаліся бунты. То бок там ужо сур'ёзная гісторыя, таму што тыя, хто просіць прытулак, сябе паводзяць украй неадэкватна і парушаюць закон. Вось, таму таксама сачым там, што адбываецца. У хуткім часе на канале Народная грамада будзе праведзены рэбрэндинг. Трошки спойлерну, так, не покажу свою. У меня есть величезный штатив, у меня есть величезный микрофон, но величезный микрофон, но величезный по мерках, да, то вот пакуль ён вось такой. Хутка будзе новае абладнанне і будзе поўны рэбрэндинг каналу, таму што, асцярожна скажу, я зараз такой кааперацыі з вядомымі журналістамі, і яны прапанавалі падраўняць фармат, надаць спецыялістаў, якія будуць дапамагаць у праведзенні на канале цікавых навін, таму мы зараз робім такую кааліцыю паміж каналамі беларускімі, падцягваем нашых сяброў, і я спадзяюся, у хуткім часе мы ўжо з вами будзем выходзіць у іншым фармаце, і я вельмі хацела бы верыць у тое, што ён будзе насіць прафесійны характар. Ён застанецца, канешне, беларускамоўным. Час ад часу я буду, мабыць, падаваць асабістыя навіны украінскай мовай, таму што таксама у нас стаіць пытанне адчынення нейкіх ініцыятыў па вывучэнню украінскай мовы, а хто, як не прыватны прыклад, надае магчымасці такія. Таму я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе атрымаецца і падраўняць канал, і зрабіць яго больш прафесійным і якасным, і ўсё атрымаецца, а я, у сваю чэргу, атрымаю яшчэ адну дадатковую адукацыю. Гэта не дыпломная работа, не дыпломная праца, а гэта курс, якой будзе ў мяне да кастрычніка месяца. Я ўжо пачала яго, таму мы будзем атрымліваць новыя знання. І яшчэ раз кажу, вельмі хацела бы спадзявацца, што гэта будзе якасна і класна. Так што шчыра дзякую вам. Пакуль вось у такім фармаце, на жаль, але галоўнае, напэўна, гэта інфармацыя. І я вас вельмі прашу, не гледзячы ні на што, нікога і нічога не бойцеся. Працягвайце рабіць тое, што вы робіце. Не забывайце пісаць палітвязні. Гэта вельмі важліва. Хто не ў курсе, Мікалай Статкевіч не прымае ўдзел у судовай расправе, і ён адмовіўся падпісваць ліст на датэрміновае вызваленне. Так што, слава Украіне! Жыве Беларусь! І да сустрэчы, мабыць, ужо ў новым фармаце. Дзякую вам шчыра, я вас вельмі люблю, я вас вельмі цаную, беражыце сябе, тому што папераду нам з вами будаваць новую Беларусь.